Беларуская прапагандыстка Марыя Пятрашка знікла з тэлеэкранаў. Ужо 3 месяцы на БТ не выходзяць яе сюжэты і рэпартажы. Марыі 28 гадоў, але вядомасць яна набыла зусім нядаўна, па той жа схеме, што і многія цяперашнія тэлевядучыя праўладных каналаў. Да 20-го года дзяўчына рабіла рэпартажы пра культуры і моладзь, ці начытывала тэксты для сюжэтаў пра міжнародныя падзеі. Калі ж пачаліся пратэсты, то Пятрашка пераключылася на прапагандысцкія рэпартажы. У сюжэтах Марыі, якія выходзілі на БТ, знаходзілі мноства фейкаў, але ж яе гэта ніяк не бянтэжыла. Пятрашка пляжала прыхільнікаў пераменаў і хадзіла на гучныя палітычныя суды. Напрыклад, прысуды Сцяпану Латыпаву і Марыі Калеснікавай ды Максіму Знаку. Калі Латыпаў зрабіў спробу самагубства проста на працэсе, Пятрашка назвала гэта пастановай, а на судзе над Калеснікавай і Знакам прапагандыстка чаплялася да еўрапейскіх дыпламатаў. Дарэчы, яшчэ нядаўна Пятрашка любіла адпачываць у Еўропе, але ж цяпер пачала пляжыць захад у духу самай махровай прапаганды. Само сабою, падтрымала яна